На мінулым тыдні ў зале раённага выканаўчага камітэта прайшла 37-я сесія раённага савета дэпутатаў 27-го склікання. На сесію былі запрошаны дэпутаты райсавета, начальнікі аддзелаў і ўпраўленняў райвыканкама, старшыні сельсаветаў, кіраўнікі прадпрыемстваў і арганізацый раёна, а таксама іншыя зацікаўленыя. У рабоце сесіі прыняў удзел старшыня райвыканкама Васіль Віцюноў. Па першым пытанні парадку дня о працы са зваротамі грамадзян, якія паступілі ў райвыканкам, перад прысутнымі выступіла начальнік аддзела па працы са зваротамі грамадзян і юрыдычных асоб райвыканкама Галіна Балобіна. Як было адзначана выступоўцам, у Шклоўскі райвыканкам за бягучы перыяд з 2017 года паступіла 175 зваротаў, што на 74 звароты больш, чым за аналагічны перыяд мінулага года. Найбольшая колькасць зваротаў паступіла ад жыхароў горада. Што тычыцца раёна, то большая колькасць зваротаў паступіла ад жыхароў Старашклоўскага, Славенскага, Каменалаўскага, Гарадзішчанскага і Александрыйскага сельсаветаў. Найбольшая колькасць зваротаў ад жыхароў сельскай мясцовасці тычацца пытанняў жыллёвай палітыкі, камунальна-бытавой гаспадаркі і добраўпарадкавання, працы і заработнай платы, архітэктуры і горадабудаўніцтва. Як адзначыла Галіна Івановна, многіх зваротаў і праблем можна было пазбегнуць пры умове належнага выканання сваіх службовых абавязкаў службовымі асобамі. У сваю чаргу старшыня райвыканкама Васіль Віцюноў падкрэсліў, што кожны павінен адказна і добра сумленна ставіцца да сваёй працы і больш пільную ўвагу надаваць пытанням, якія паступаюць ад грамадзян, і ні ў якім разе не дапускаць паўторных зваротаў. У абмеркаванні дакладаў прынялі ўдзел старшыня Каменалаўскага сельсавета Алена Асіпенка і выконваючы абавязкі старшыні Славенскага сельсавета Матвей Баброў. Таксама ў ходзе сесіі былі разгледжаны і іншыя пытанні парадку дня.